фокусе Юнісмарт не толькі навучэнцы ВНУ і СУЗаў, але і маладыя людзі, якія працуюць. Усім зноў давялося сесці за парты. Таксама ў працэсе асваення ведаў было неабходна самастойна падрыхтаваць сацыяльна значны праект і абараніць яго. Напрыклад, Яніна Аляксеева падрыхтавала і рэалізавала гульню «Квіз «Моя Беларусь», дзе дзеці вывучалі беларускія азы культуры і гісторыі, флагі, гербы і сімвалы. Далей правяралі свае веды ў ходзе віктарыны. Проект вообще на самом деле был очень классный и очень крутой, потому что такую возможность использовать для себя, лично для своего развития не каждый раз получается, не каждый раз дается. То есть проект дал классные возможности для общения, для знакомства, для развития себя как личности, для становления себя как личности. Было очень много интересных практикумов, которые нам давали наши спикеры. Вот. Ну, я лично в восторге. Яшчэ адна мэта праекта – пошук лідараў, тых, хто больш актыўны, энергічны, гатоў весці за сабой, быць прыкладам. Лідары вылучаюцца шэрагам якасцяў. Адна з самых важных – умение прыгожа і пераканаўча гаварыць. На занятках якраз навучылі рыхтавацца да публічных выступленняў, а яшчэ правільна ацэньваць свае сілы і павышаць самаэфектыўнасць. В течение 9 месяцев мы их обучали. 6 месяцев плодотворно мы их погружали не столько в теорию, сколько в практику. Каждый написали проекты, и теперь эти проекты были реализованы в течение апреля-мая месяца, вот июня месяца у себя в регионах. Кто-то делал патриотические мероприятия, кто-то сделал видеоролики, поэтому мы очень рады за наших ребят, надеемся нашему проекту дальше жить. А для нашей Гомельской области это готовый кадровый резерв. Удзельнікі праекта «Юнісмарт» – прадстаўнікі ўсіх рэгіёнаў Гомельскай вобласці.